Запрошую вас на урок беларускай мовы ў 3 класе па тэме прыметнік як часціна мовы. Сёння мы з вами даведаемся, якія словы называюцца прыметнікам, на якія пытанні адказвае прыметнік, якую ролю адыгрывае прыметнік у сказе ў нашай мове. Пачнем з загадак. Паспрабуйце адказаць, пра які прадмет я вам кажу. Круглы, аранжавы, салодкі, сакавіты. Гэта апельсин. Яркое, теплое, золотое, прамяністае – гэта сонца. Блакітнае, хуткае, звілістае, глыбокае – гэта рака. Школьныя, летнія, вясёлыя – канешне, гэта канікулы. Вы лёгка здагадаліся пра мае словы, таму што я давала ім нейкія характарыстыкі, называла іх прыметы. З дапамогай слоў прымет мы можам напісаць колер прадмета, белы, жоўты, чырвоны, яго форму, круглы, квадратны, прамавугольны, яго памер, вялікі, маленькі, смак нашага прадмета, салодкі, салёны, горкі, вагу, цяжкі, лёгкі, тэмпературу, халодны, гарачы, гук, ціхі, гучны, настрой, вясёлы, сумны і шмат іншага. Словы, якія абазначаюць прыметы прадметаў, гэта прыметнікі. Прыметнік – гэта самастойная часціна мовы. Прыметнікі могуць ужывацца ў мове асобна, могуць утвараць словазлучэнне з другімі словамі, адыгрываюць пэўную ролю ў сказе. Прыметнікі часцей за ўсё звязаны з назоўнікамі, бо яны абазначаюць прыметы прадметаў. Назоўнік для прыметніка з'яўляецца галоўным словам. Зараз высветлім, на якія пытанні адказваюць прыметнікі. Для гэтага вернемся да нашых загадак. Апельсин які? Круглы, аранжавы, салодкі, сакавіты. Сонца якое? Яркае, цёплае, залатое, прамяністае. Рака якая? Блакітная, хуткая, звілістая, глыбокая. Канікулы якія? Школьныя, летнія, вясёлыя. Прыметнікі адказваюць на пытанне які, якая, якое, якія. Яшчэ раз давайте з вами паўторым. Прыметнікі – гэта словы, якія абазначаюць прыметы прадметаў і адказваюць на пытанне які, якая, якое, якія. Перад вами сказ. Пайшоў дробны дожджык. Давайте гэты сказ разбярем па членах сказа. Дожджык што зрабіў? Пайшоў. Дожджык які? Дробны. Слова дробны з'яўляецца прыметнікам. Яно звязана з назоўнікам дожджык. Дожджык які? Дробны. Слова дробны з'яўляецца даданым членам сказа. Прыметнік у сказе звязаны з назоўнікам. І часцей за ўсё ён бывае даданым членам сказа. А зараз прачытайце гэты тэкст. Жыла-была на свеце кветачка. У яе былі пялёстачкі, сцяблінка, а сярэдзіна кветачкі нагадвала сонейка. Ці можаце вы мне сказаць, пра якую кветачку гаворыцца ў гэтым тэксце? Вельмі складана гэта зрабіць. Давайте паспрабуем так. Жыла-была на свеце прыгожая кветачка. У яе былі беленькія пялёстачкі, тоненькая сцяблінка, а сярэдзінка кветачкі нагадвала залацістая сонейка. Ну зараз, канешне, кожны з вас дагадаўся, што гэта рамонак. Здагадацца мы з вами змаглі з дапамогай слоў, якія у нас з'явіліся. І гэтыя словы, я спадзяюся, усе ўжо зразумелі, гэта прыметнікі. Кветачка якая? Прыгожая. Пялёстачкі якія? Беленькія. Сцяблінка якая? Тоненькая. Сонейка якое? Залацістая. Прыметнікі удакладнілі нашы назоўнікі. І мы змаглі адказаць на маё пытанне, што гэта кветачка рамонак. А зараз паспрабуйце сярод слоў, якія перад вамі, знайсці словы, якія адносяцца да часціны мовы прыметнік. Для гэтага да кожнага слова мы будзем ставіць пытанне. Восеньская, якая? Восеньская. Гэта прыметнік. Сшытак.
што, сшытак, гэта назоўнік. Пясчаны, які, пясчаны, гэта прыметнік. Вулей, што, вулей, гэта назоўнік. Гарадское, якое, гарадское, гэта прыметнік. Пенал, што, пенал, гэта назоўнік. Сярод нашых слоў у нас з вами 3 прыметнікі. Восеньскае, пясчаны, гарадское. Гэтыя словы абазначаюць прыметы прадметаў і адказваюць на пытанне якая, які, якое. Падгульнем нашы веды. Словы, якія абазначаюць прыметы прадметаў і адказваюць на пытанне які, якая, якое, якія, гэта прыметнікі. Прыметнік у сказе звязваецца з назоўнікам. Часцей за ўсё з'яўляецца даданым членам сказа. Прыметнікі дапамагаюць больш дакладна пісаць прадмет, узбагачаюць нашу мову, робяць яе выразнай, паэтычнай. Сёння на нашым занятку мы з вами пазнаёміліся з новай часцінай мовы – прыметнік.